Добрый день, подписчики суполки Навіны Вілейка. Пришел час познайомиться. Я Сюдак Алексей, адміністратор этой сторонки. Звяртаюся до вас вось по якому пытанню. Напэўна, усе вы чулі, што вілейскія ўлады увялі платны ўезд на могілкі. І магчыма, вы таксама чулі, што вілейскія актывісты увесь гэты час збіраюць подпісы, каб гэта рашэнне было адменена. На сённяшні дзень мы сабралі 1078 подпісаў. І будзем збіраць іх яшчэ заўтра каля вілейскага рынка, у суботу і ў нядзелю. Таму, хто яшчэ не падпісаўся, падыходзьце, каб выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю, каб нас пачулі ўлады і адмянілі гэта рашэнне. Другое, што хочу вам сказаць, хочу вас запрасіць на сустрэчу у Вілейскі дом культуры. Сустрэча адбудзецца у аўторак, 17 верасня, у 17:30. Нас туды запрашаюць вілейскія ўлады, каб абмеркаваць, напэўна, вілейскія праблемы. Таму я запрашаю усіх вас прыйсці на гэты сход, выказаць сваю пазіцыю ўладам па гэтаму платнаму ўезду на могілкі, распавесці яшчэ пра нейкія праблемы, якія ёсць у горадзе. Чаму патрэбна, каб вы прыйшлі? Я думаю, што можа быць сітуацыя такая, што наши кіраўнікі, чыноўнікі нагоняць у гэту актавую залю Дома культуры сваіх людзей, так скажем, прадстаўнікоў а-ля незалежных прафсаюзаў, нейкіх грамадскіх арганізацый, которые падпарадковваюцца райвыканкаму. І там усе прагаласуюць, што рашэнне аб платным уездзе на могілкі правільнае, што так і павінна быць. Таму вельмі вас усіх запрашаю, каб вы прыйшлі і выказалі сваю пазіцыю. Да сустрэчы ў Доме культуры.